Дзень добры, шаноўнае панства! Вёска Голдава. А знаходзіцца гэта вёска Голдава ў Лідскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае Княства Літоўскае. Сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, навукоўцы кажуць, што назова мае балцкае паходжанне і на нашу мову перакладаецца як «расчышчаць» ці «рабіць». Ну і хлопцы тут дзялянку выцерабілі ўжо вельмі, вельмі даўно, паважанае панства. Вёска гэта вельмі, вельмі старажытная, так што хадземце цікавіцца яе гісторыяй. Наперад. Вось гэтая вёсачка Голда, паважанае панства, яна са старажытных дакументаў вядома яшчэ аж з 15 стагоддзя. Ось. Ну, значыцца, і ў старажытных дакументах гэтая вёска фігуруе пад назовай не Голдава, а Олдава ці Олдава. Ось. І ў 1495 годзе двор Олдава, значыцца, купляе сабе у гэтага ўжо лудоцкага баярына Пятрышкі Михайловича берасцейскі староста, значыцца, Сямён Алізаравіч, што яму і пацвердзіў наш з вами вялікі князь Александр. Ну, у Семёна Алізаравіча сыноў не было, была такі адна дачушка Настася. І калі Семён Алізаравіч у 1506 годзе пайшоў на размову да пана Бога, то ўсе ягоны маёнткі ў спадчыну перайшлі да ягонай адзінай дачушкі Настасі Сямёнаўны Алізаравіч. Першым мужам, паважанае панства, Настасі Сямёнаўны гэта быў Ян Михайлович Сангушка Ковельскі. Але ён, паважанае панства, памёр. Ён памёр, Настася пахавала яго, паплакала па ім крышачку, ну а пазней, ну што, жыць жа трэба, выйшла замуж у другі раз. І другім мужам е стаў князь Іван Михайлович Вішнявецкі. Ось. Я не ведаю, колькі яны пражылі з ім, ну, але тут Вішнявецкі перажыў сваю жонку. Ну, Іван пахараніў жонку, ну і за ёй пакуль яшчэ не збіраўся на той свет. Таму ажаніўся яшчэ раз. Ну і ўзяў сабе ён за жонку Магдалену Дэспат. Пачаў князь Іван Вішнявецкі жыць з Магдаленай Дэспат. Ну, жыў-жыў, а там нешта занядужаў, занядужаў, ды памёр. Ось табе і на, бачыце. Але паспеў ён перад смерцю вось гэту вёсачку Голдава перапісаць на сваю каханую ўжо Магдалену. Магдалена засталася удавою, але ўдавой засталася она не беднаю, і жаніх знайшоўся вельмі хутка. Ім стаў, значыцца, луцкі стараста Александр Хведарович Чартарыйскі. Вось. Але тут уже нешта Магдалена занядужала. І памерла, але перад смерцю яна вось па нейкай такой уже склаўшайся завядзёнцы, па нейкай такой мясцовай, яна перапісала Голдава на свайго мужа Чартарыйскага. Вось, ну а Чартарыйскія не сталі працягваць гэтую завядзёнку і перапісваць Голдава на сваіх жонак, а ўзялі і прадалі гэтую вёсачку. І набылі вёсачку Голдава ў Чартарыйскіх у 1581 годзе шляхцічы Трызны. І вось Трызнам Голдава і належала больш за 100 гадоў. Шляхцічы Трызны, паважанае панства, яны паходзілі з праваслаўных баяр Браншчыны і адносіліся да гербу Газдава. Ну і, кажуць, набыў вось у Чартарыйскіх Голдава каралеўскі дваранін Ян Трызна. Ну і я вам хочу сказаць, паважанае панства, што пры Трызна шляхцічах гэтая вёсачка Голдава пачала разрастацца, пачала расці і разраслася да мястэчка. На пачатку 17 стагоддзя Голдава ўжо на мапах пазначана як мястэчка. Вось што. Ну і Трызны яны рабілі ўсё для таго, каб іхняе мястэчка Голдава квітнела. Ну і дабіліся яны для свайго мястэчка, ну, каб тут праводзіліся кірмашы. У беларускай жа мове, паважанае панства, слова кірмаш абазначае не толькі вось гандаль, а яшчэ і свята. А на кірмашах колісь збіраліся не толькі вось купцы свае і замежныя, каб весці гандаль, а на кірмашах колісь былі і скамарохі, і мядзведнікі, і гэтыя штукары. Ну, штукарамі у нас называлі вось фокуснікаў і акрабатаў, таму што яны розныя штукі паказвалі, казалі: «О, штуку утварыў штукар, а?» Ну, а яшчэ вось на кірмашах былі і акторы, якія разыгрывалі розныя камедыі. Была батлейка на кірмашах абавязкова. Ну і сляпцы былі вось. Сляпцы, яны ігралі вось на лірах і спявалі розныя песні. Там і жартаўлівыя песні, рэлігійныя, гістарычныя. І, дарэчы, у нас на Беларусі вось каля Турава была нават спецыяльная школа, дзе вучылі сляпцоў іграць на лірах і спяваць розныя песні. Не шумі, добровко, в зеленым ложочку, ой, не задавай сердцу жалю, что я в чужим краю. Что я в чужим краю, марнеш пропадаю, ой, зато я же я пропадаю, что роду не маю. На беларускіх кірмашах, паважанае панства, разам хадзілі і селянін, і князь. Яны разам слухалі вось сляпцоў, глядзелі штукароў. Ну і было такое адчуванне ўсеагульнай роўнасці. Як казаў адзін навуковец, на беларускіх кірмашах было адчуванне зямнога раю. Ну, я вам скажу, што кірмашы гэтыя прыўносілі добры прыбытак. Самі разумееце, ну, шляхцічы Трызны, яны былі не бедныя, канешне, але лішняя капейка не перашкодзіць. Як той казаў, капеечка да капеечкі, ды будзе дзве капеечкі. І назбіраўшы грошы, шляхцічы Трызны, будучы людзьмі праваслаўнымі, вось тут, у сваім мястэчку Голдава, будуюць праваслаўную царкву святога Спаса і надзяляюць яе рознымі фундушамі. У 1630 годзе, вось мястэчка Голдава было уласнасцю Александра Трызны. Ну і вось Александр Трызна, кажуць, разам са сваёй жонкай Крысцінай з роду Швайкоўскіх у 1633 годзе засноўвае тут у Голдава праваслаўны мужчынскі манастыр. Ну і кажуць, што яны манастыр заснавалі, таму што ў іх не было дзетак, і яны заснавалі манастыр і маліліся ў ім, каб Бог даў ім дзетак, паслаў. Ну, але, кажуць, Бог ім дзяцей не паслаў, і Александр Трызна памёр бяздзетны, перапісаўшы вось Голдава на сваю жонку Крысціну. Хаця ёсць іншая версія вось пабудовы тут манастыра. Некаторыя расказваюць, што гэта Крысціна заснавала тут манастыр, што Александр перад смерцю папрасіў сваю жонку, што калі ён памрэ, так каб яна тут заснавала манастыр і з гэтага маёнтка аддавала грошы на манастыр манахам. Ну і Крысціна так і зрабіла. Заснавала манастыр, давала на яго грошы, але пазней, кажуць, перастала. І перастала чаму? Таму што, кажуць, выйшла замуж другі раз. Ну і ўсё, і уже грошы не давала на манастыр. І тады родны брат Александра Адам выкупіў гэтае мястэчка ў Крысціны назад да роду Трызнаў. Адам Трызнаў Крысціны выкупіў вось назад гэтае мястэчка ў 1634 годзе. Ну і пазней тут уладарыў ужо яго сын Казімір Адамавіч Трызна. Ну, Казімір Адамавіч Трызна, ён быў жанаты з Ганнай Ломскай. Ну і спачатку жылі, кажуць, яны добра, нядрэнна, а пазней быццам вось нейкая чорная кошка паміж імі прабегла, сварыцца пачалі. Пачалі нешта сварыцца, сварыцца, ды развяліся. Вось, ну, адзін хлапец там развядзецца, дык ужо жэніцца там другі раз, трэці, чацвёрты, ну і так далей. А Казімір Адамавіч зразумеў усё з першага разу. І больш жаніцца не стаў, сказаў: «Хопіць». І пайшоў адразу ў манастыр. Спачатку ён быў тут у манастыры, а пазней паехаў у Вільню, у Святадухаў манастыр, і пазней, пажаднае панства, ён нават узначаліў у Вільні Святадухаўскі манастыр, а ў 1680 годзе Казімір Адамавіч Трызна быў абраны беларускім праваслаўным епіскапам. Ён стаў магілёўскім епіскапам, і ў манастве ён насіў імя Клямент Трызна. Вось гэта мястэчка Голдава, яно было ўласнасцю епіскапа Клеменція Трызны. Ну і ў тым годзе, калі ён быў абраны праваслаўным магілёўскім епіскапам, то кароль Ян III Сабескі тады пацвердзіў вось усе старажытныя прывілеі гэтага мястэчка на правядзенне тут таргоў і кірмашоў. Ну і так, кажуць, ён хацеў вось задобрыць Клеменція Трызну, каб той пераходзіў з праваслаўя ва уніяцтва. І ў тым жа 1680 годзе кароль Ян III Сабескі у Любліне сабраў вось з'езд, на які запрасіў праваслаўных і уніятаў Вялікага Княства Літоўскага, ну, каб вырашыць іхнія спрэчныя пытанні і прымірыць іх. Дык вось уладар гэтага мястэчка Голдава, епіскап Клеменцій Трызна ледзь не сарваў гэты з'езд, адстойваючы менавіта свае вось праваслаўныя пазіцыі. Ну і я вам скажу, што кароль Ян Сабескі не зацвердзіў Клеменція Трызну на магілёўскай епіскопіі. Але нягледзячы на гэта, Клеменцій Трызна, падтрыманы праваслаўным насельніцтвам Магілёва, быў епіскапам магілёўскім аж да сваёй смерці. Ён памёр у 1685 годзе. Ну і перад смерцю ён вось гэтаму голдаўскаму праваслаўнаму манастыру даў вялікі фундуш на зямлю і сялян. Ну а пасля яго смерці гэтым мястэчкам кіравала ягоная родная сястра Тэадора, жонка Мікалая Паца. Ну а з 1690 года тут уладарыў такі Уладзіслаў Трызна, ваўкавыскі стольнік. Ну а ў 1714 годзе ён памёр, і тут пачалася нейкая неразбярыха вось з гэтым мястэчкам, але ненадоўга. У 1718 годзе вось мястэчка Голдава набывае сабе троцкі падсудак Францішак Вянсковіч. Францішак Вянсковіч, паважанае панства, ён у адрозненне Трызнаў быў уніятам. Ну і стаўшы ўладаром Голдава, ён праваслаўны голдаўскі манастыр пераводзіць у унію. Ну і вось у 1721 годзе Францішак Вянсковіч гэтаму уніяцкаму манастыру дае вельмі шмат зямлі і сялян. А ў 1762 годзе ягоная адзіная дачка выходзіць замуж за Антона Важынскага. Ну і яму прыносіць гэта мястэчка ў пасаг. Яно становіцца ўласнасцю ўжо Антона Важынскага. Я вам скажу, што Антон Важынскі быў паважаны чалавек у Вялікім Княстве Літоўскім у нас. Як кажа мой адзін знаёмы, быў у пачоце. Антон Важынскі з'яўляўся падскарбіем Вялікага Княства Літоўскага. Гістарычная даведка. Падскарбі. Службовая асоба ў Вялікім Княстве Літоўскім у 15 і 18 стагоддзі. Першапачаткова захоўваў скарб Вялікага Княства Літоўскага, выконваў фінансавыя, гаспадарчыя, а таксама судовыя і дыпламатычныя даручэнні Вялікага князя і рады Вялікага Княства Літоўскага. Пазней дабавіліся функцыі пісара. Уваходзіў у склад рады Вялікага Княства Літоўскага. З другой паловы 16 стагоддзя падскарбій набыў самастойныя распарадча-выканаўчыя функцыі, збіраў і распараджаўся дзяржаўнымі даходамі, адказваў за чаканку манеты, прызначаў мытнікаў і зборшчыкаў розных плацяжоў і падаткаў, а таксама праводзіў рэвізіі. З 1569 года з'яўляўся членам сената Рэчы Паспалітай. Падскарбій — гэта намеснік скарбніка. Ну вось на сённяшняй сучаснай мове скарбнік — гэта старшыня Нацыянальнага банка, а падскарбій — гэта міністр фінансаў. Вось добра было, каб вярнуць гэтыя старыя словы ва ўжытак. Вось прыгожа, правда? Скарбнік, падскарбій, і так по-беларуску. Дык вось, у другой палове 18 стагоддзя гэта мястэчка Голдава было ўласнасцю міністра фінансаў вось Вялікага Княства Літоўскага, ну, падскарбія. Ну і я вам скажу, што Антон Важынскі, ён, атрымаўшы вось гэтае мястэчка Голдава, адразу тут будуе сабе сядзібны прыгожы драўляны дом. Ну і той дом Важынскі прастаяў тут да Першай сусветнай вайны, а падчас Першай сусветнай вайны ён тут згарэў. Але захаваліся вось фотаздымкі і адзін малюнак дома Важынскіх пачатку вось 20 стагоддзя. Вось так ён выглядаў колісь. Пасля Антона Важынскага, паважанае панства, тут кіраваў Фелікс Важынскі. Ну, па адных звестках ён быў сын Антона, а па другіх вось звестках у Антона дзяцей, кажуць, не было, і гэта быў малодшы брат ягоны, Фелікс Важынскі. Ну дык вось, Фелікс Важынскі ў 1795 годзе на месцы уніяцкага манастыра будуе новую уніяцкую драўляную царкоўку Нараджэння Пресвятой Багародзіцы. І вось уявіце сабе, што тая царкоўка з канца 18 стагоддзя дайшла і да нашых дзён. Вось яна. Пад канец 18 стагоддзя, паважанае панства, у гэтай вось царкве быў арган, а стаялі лавы, і на набажэнцы тут збіраліся больш за 1000 прыхажан. Ну, тады вось пад канец 18 стагоддзя, ну, уся Беларусь, ну, амаль уся гэта была уніяцкая. Уніяцтва гэта была ну, такая, ну, нацыянальная рэлігія, па-сапраўднаму народная, таму што ў храмах набажэнствы ішлі менавіта народнай мове, на беларускай. Вось абразы у уніяцкіх храмах малявалі таксама вось у народных беларускіх традыцыях. У гэтых жа народных традыцыях беларускіх ствараліся і іканастасы. Ну і калі мы страцілі сваю незалежнасць, то, вядома, уніяцтва было забаронена як нацыянальная рэлігія. Ну і уніяцкія храмы пачалі перадаваць ужо праваслаўным. І ў 1834 годзе вось гэта царква уніяцкая была перададзена рускай праваслаўнай царкве. І тады ж тут яна патрапіла пад перабудову. Пры перабудове вось з храма вынеслі, разабралі арган, павыносілі лаву, прыгожую вось вежачку, званочак замянілі цыбулінай. Ну і галоўнае, што пачалі выносіць з храма вось уніяцкія абразы і разабралі уніяцкі іканастас. На яго месце паставілі ўжо іканастас у традыцыях рускай праваслаўнай царквы. Ну і мясцовым жыхарам, конечно, гэта не вельмі падабалася, і яны перасталі хадзіць да гэтай царквы. І вось лідскі спраўнік Вітенгоф пісаў тады свайму начальніку, вось гродненскаму губернатару Мураўёву, якого пазней пачалі называць Мураўёў вешальнік за тое, што ён вешаў паўстанцаў Кастуся Каліноўскага, што у голдаўскую царкву прыхажане не ходзяць, а ходзяць у суседнюю вёску Бабры, дзе няма яшчэ наша іканастаса і стаіць іхні іканастас уніяцкі. І тады Мураўёў адказаў, значыцца, яму, што выконваць усе прадпісанні і ва ўсіх храмах паставіць іканастасы па ўсходняму абраду. І мне дакладваць толькі пра паспяховыя справы. Ну і вось тады, пажана панства, было знішчана вельмі шмат вось твораў менавіта беларускага мастацтва. У Фелікса Важынскага, які тут збудаваў уніяцкую царкву, быў такі адзін сын Антон. Антон Важынскі. Ён нарадзіўся ў 1788 годзе. А ў 1825 годзе Антон Важынскі ажаніўся на адзінай дачцэ лідскага суддзі Караля Лясковіча, на Францішцы Лясковіч. Ну і ў пасаг за жонкай ён атрымаў маёнтак Ішчална. Антон вось з Францішкай вырашаюць жыць у Ішчалне, таму што маёнтак Ішчална быў вельмі багаты, а там стаяў вельмі прыгожы каменны дом, вось сядзібны. Ну і яны пераязджаюць у Ішчалну. А вось маёнтак Голдава, вось сядзібны дом, запуставаў. Гаспадары з'ехалі, ну а Голдава, оно жыло сваім далей жыццём. І ў 1841 годзе оно ўжо захоўвала сваё ганаровае званне мястэчка. Ну, а ў 1866 годзе тут стаяла 21 хата і пражывала 247 жыхароў. У 1867 годзе тут была збудавана яшчэ адна праваслаўная царква. Яе збудаваў мясцовы бацюшка Брэн на свае ўласныя грошы. І асвяцілі царкву ў 1870 годзе ў гонар святых Канстанціна і Алены. Ну і царква стала тут на гэтых могілках, і яна згарэла ў 1970 годзе. Ну і я ў мясцовых жыхароў запытаўся, а чаму вось царква ваша згарэла? Яны сказалі мне, чаму згарэла? А чаму крыжы па вёсках знікалі за савецкім часам? Вось тыя, хто крыжы гэта спіловаў, тыя і царкву падпалілі. Стаяла царква тут вось на гэтых старажытных могілках. Тут яна прастаяла роўна 100 гадоў. І тут на гэтых могілках яшчэ засталіся колішнія пахаванні другой паловы 19 стагоддзя. Пад канец 19 стагоддзя тут было дзве праваслаўныя царквы, значит, была цагельня, была тут карчма, ну і пры царкве тут дзейнічала, значыцца, аднакласная школка. Ну а на пачатку 20 стагоддзя у Голдава была адкрыта Голдаўская народная вучэльня. Ну і Голдава маёнтак гэты, ён належаў усё тым жа шляхцічам Важынскім. Яны жылі ў Ішчалне, тут не жылі. Ну і у Антона быў сын Балеслаў, ён ажаніўся на пані Грабоўскай. У іх нарадзілася чацвёра дзетак. Але там пачалася вось Першая сусветная вайна, затым рэвалюцыя, затым савецка-польская вайна, і яны ўсе памерлі, вось нават не паспеўшы абзавесціся сем'ямі. У 1920-х годах гэта была тэрыторыя Польшчы, Крэсы Усходнія. Ну і тады польскія ўлады Голдава перадалі родзічам Важынскіх. І апошні ўладар тут быў Антон Вялейка. Яго арыштавалі ў 1939 годзе. Ну а дом іхні тут стаяў яшчэ доўга, выстаяў всю Другую сусветную вайну. У ім тут была школа, пасля дзіцячы садок тут быў. А пасля стаяў пусты, ну і пазней взялі яго і разабралі. Значыцца, знішчылі. Ну і ведаеце калі? У мінулым годзе тут быў знішчаны помнік гісторыі. І вось я запытаў мясцовых жыхароў: «А навошта вы гэты дом разабралі панскі?» Яны сказалі, што ну вось мы разабралі, а пасля падумалі. І вось падумалі, відаць, дарма мы яго разабралі. Нешта, паважанае панства, вясна да нас не спяшаецца. Але я вось дакладна ведаю, што яна абавязкова будзе. Вось пабачыце, заквітнее наш сад. Ну, а пакуль што не сумуйце, рыхтуйцеся, поспехаў вам і ўсяго самага найлепшага. Да пабачэння!